Капыль – гэта горад у Мінскай вобласці Беларусі, адміністрацыйны цэнтр Капыльскага раёна. Асноўнай архітэктурнай славутасцю і выбітнасцю горада Капыль з'яўляецца праваслаўная царква Узнясення Гасподняга. Гэты храм быў пабудаваны ў 1866 годзе з цэглы і натуральнага камення. У савецкі час царква ў горадзе Капыль не функцыянавала, а будынак храма у розны час выкарыстоўваўся ў якасці музея і пад гаспадарчыя патрэбы мясцовымі арганізацыямі. У канцы 20-го стагоддзя царкву вярнулі вернікам. Пасля гэтага храм у горадзе Капыль быў адноўлены. У наш час дадзеная царква з'яўляецца дзеючым храмам, знаходзіцца і падтрымліваецца ў выдатным стане. Тэрыторыя вакол царквы ў горадзе Капыль выдатна добраўпарадкавана. Архітэктурны ансамбль храма дапаўняе і ўпрыгожвае таксама невялікая вежа-званіца. Праваслаўная царква Узнясення Гасподняга ў горадзе Капыль з'яўляецца цікавай выбітнасцю і славутасцю Беларусі, архітэктурным помнікам 19 стагоддзя, а таксама культурна-гістарычнай каштоўнасцю краіны. Яшчэ адной невялікай славутасцю горада Капыль з'яўляецца касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла. У сярэдзіне 19 стагоддзя, а менавіта з 1859 года і па 1864 год, у горадзе Капыль быў пабудаваны манументальны каменны касцёл. Гэты арыгінальны старадаўні храм быў зачынены савецкімі ўладамі яшчэ ў першай палове 20-го стагоддзя. Затым касцёл пацярпеў падчас Другой сусветнай вайны і быў перабудаваны немцамі пад стайню. Пасля вайны, у 1950-х гадах, будынак былога касцёла, размешчаны ў цэнтры горада, быў яшчэ раз істотна і да непазнавальнасці перабудаваны пад рэстаран і сталовую. Можна нават казаць пра тое, што сталовая была ўзведзена ў якасці новага будынка на месцы былога касцёла з выкарыстаннем толькі часткі яго падмуркаў і сцен. Будынак гэтай сталовай і рэстарана 1950-х гадоў і захаваўся да нашага часу. На пачатку 21-го стагоддзя у горадзе Капыль на новым месцы за 200 метраў ад рэстарана быў пабудаваны невялікі новы касцёл. Гэты новы храм асвяцілі пад гістарычным тытулам святых апосталаў Пятра і Паўла. Касцёл у горадзе Капыль размешчаны вельмі маляўніча. У гістарычным цэнтры мястэчка, побач з царквою, на высокім беразе мясцовай ракі, якая ўтварае ў гэтым месцы невялікае вадасховішча. Яшчэ адной важнай выбітнасцю горада Капыль з'яўляецца квартал радавой гістарычнай гарадской забудовы, які вельмі добра захаваўся. Усе будынкі, што ўтвараюць гэты квартал, былі пабудаваныя на мяжы 19 і 20 стагоддзяў, знаходзяцца ў добрым стане
і ў наш час выкарыстоўваюцца ў якасці адміністрацыйных і гандлёвых пабудоў. Акрамя будынкаў, што ўтвараюць згаданы квартал, у горадзе Капыль маецца яшчэ некалькі старадаўніх дамоў і гаспадарчых пабудоў, якія таксама ставяцца да пачатку 20 стагоддзя. Усе гэтыя старадаўнія будынкі вельмі ўпрыгожваюць горад Капыль і, разам з храмамі, фармуюць тут цудоўную і незвычайную атмасферу, уласцівую толькі невялікім, але старажытным беларускім гарадам і мястэчкам. Першая дакладная згадка пра горад Капыль датуецца 1274 годам, але па дадзеных археалагічных даследаванняў горад Капыль існаваў ужо на пачатку 11 стагоддзя.